Поводле сведчанняў сучаснікаў, ён, загартаваны ў паходах, вёў суворы лад жыцця. Быў непераборлівы ў ежы і зусім не ўжываў віна. Летапісец занатаваў пра яго. Не так сілаю, як розумам ваяваў. І ваяваў слаўна. Ягоныя вайсковыя і палітычныя заслугі прызнавалі і крыжакі, і маскоўцы, і татары, і палякі. Перад смерцю Гедымін перадаў велікакнязскі пасад свайму меншаму сыну Яўнуту. Гэта выклікала разлад сярод братоў. На пачатку 1345 года Альгерд і Кейстут здзейснілі дзяржаўны пераварот. Вялікім князем, як старэйшага з сыноў Гедыміна, абвесцілі Альгерда. З гэтага часу пачынаецца перыяд дыярхіі панавання ў двух. Кейстут займаўся пераважна заходняю палітыкай, у прыватнасці барацьбою з нямецкім ордэнам. Справаю ж Альгерда былі стасункі з Масквою ды іншымі ўсходнімі княствамі, а таксама з татарамі. Калі гаварыць пра Альгерда, сына вялікага Гедыміна, то можна зрабіць адну заўвагу адносна яго веравызнання, таму што ён лічыцца паганцам. Але цікавы такі факт, ён быў жанаты з віцебскай княжной. Віцебск, Полацк – это старыя асяродкі хрысціянства. Там не прымалі паганцаў. Там асоба, якая прыходзіла на пасаду князя, павінна была хрысціцца. Іншая справа, наколькі шчырым было гэтае хрышчэнне. Так, але тое, што Альгерд быў віцебскім князем, на маю думку, сведчанне яго праваслаўнага хрышчэння. На гэты час прыпадае пік паходаў крыжакоў на беларускія землі. Хоць Альгерд і Кейстут для барацьбы з імі нярэдка аб'ядноўвалі сілы, стрымліваць уварванне рыцараў выпадала не заўсёды. Падчас паходу 1363 года тэўтонцы захапілі горадню і спалілі камянец, спустошылі наваколлі. У 70-х годах 14-го стагоддзя атрады рыцараў урываліся ў Полаччыну. У адказ Кейстут і Альгерд вадзілі войскі на тэрыторыі падуладныя ордэну. Ад 1343 да 1382 года адбылося каля 30 уварванняў велікакнязскіх войскаў на тэрыторыю Прусіі. Напружанымі заставаліся дачыненні з польскім каралевствам. А між польскім каралём Казімірам з аднаго боку і Альгердам ды Кейстутам з другога вялася ўпартая барацьба за Валынь і Падляшша. Толькі пад канец свайго княжання Альгерд дамогся афіцыйнага прызнання Валыні да берасцейскай зямлі тэрыторыяй Гедымінавічу. Вельмі паспяховаю была ўсходняя палітыка Альгерда. Ён, як і бацька, выступаў з антытатарскаю праграмаю, чым схіляў на свой бок цэлыя гарады. У часе панавання Альгерда да вялікага княства літоўскага далучылася Мсціслаўская, Чарнігаўская, Кіёўская, Бранскія землі. З Альгердам дайшло і да першых сур'ёзных канфліктаў з Масквою, найперш з-за памежнага Цвярскога княства. Тройчы, 1368, 1370, 1372 годах Альгерд ладзіў паспяховыя паходы на Москву. Здабываў горад, але захапіць сам Крэмль, тады яшчэ новы каменны замак, яму так і не ўдалося. Паспяховым было і змаганне Альгерда з татарамі. Осенню 1362 года адбылася адна з самых буйных бітваў 14-го стагоддзя. Агулам у ёй удзейнічала болей за 50 тысячаў чалавек. Каля сініх водаў, што на Падольні, сышліся войскі вялікага князя Альгерда і аб'яднаныя сілы трох татарскіх ордаў. Бітва скончылася поўнаю перамогай Альгерда. Страты татараў былі вялізнымі. Гэтая перамога аддала Альгерду ўсё Падолля, а ў стратэгічным выніку і Кіеўшчыну.
На Подоллі пасля гэтае бітвы паўсталі гарады Смотрыч, Бакота, Каменец-Падольскі, Вінніца, Сакалінцы, Скала. Акрамя гэтага разгром татараў пад сінімі водамі паклаў пачатак вызваленню ўсходняславянскіх земляў ад ардынскага панавання. Гістарычныя сведчанні адназначна пацвярджаюць, што для Альгерда старая беларуская культура была вельмі блізкай. Вялікі князь Альгерд узвёў у Віцебску сцены вакол замка, збудаваў два праваслаўныя храмы. Вялікі князь Альгерд не шкадаваў сродкаў са свайго скарбу на праваслаўныя цэрквы. Урэшце, пры Альгердзе, якому, са словаў Крашэўскага, старабеларуская ці русінская культура, звычаі, права былі не чужыя, старабеларуская мова набыла статус афіцыйнай або дзяржаўнай. Альгерд аказаўся вартым спадкаенцам Гедыміна і Міндоўга. За ім тэрыторыя вялікага княства літоўскага павялічылася ў два разы. Пражыўшы больш за 80 гадоў і ўзгадаваўшы 12 сыноў, Альгерд да апошняй часіны непакоіўся аб лёсе сваёй краіны. Ён узор мужнасці, нясхільнасці ды любові да роднай зямлі.